Дзед супрацоўніка расійскага пасольства Алексея Галаўнёва Іван Захарович воеваў у складзе 3-го беларускага фронту, вызваляў Віцебск, дайшоў до Калининграда. Сёння мужчына прыйшоў на мітынг, каб ушанаваць памяць усіх загінуўшых герояў. 85 лет назад началась Великая Отечественная война. В одном строю стали и русские, и белорусы, и на полях сражений, и в партизанских отрядах. Сегодня мы пришли почтить память павших и пожелать всем, и россиянам, и белорусам, смело смотреть в будущее и стоять дальше так же, как стояли раньше, плечом к плечу. Гонар жывых і загінуўшых, вядомых і безыменных. Ля вечнага агню на плошчы працы адбыўся мітынг рэквіем, прысвечаны дню ўсенароднай памяці ахвяр Великай Отчинной войны і геноциду беларускага народа. Глыбокая, пранізлівая хвіліна маўчання, напоўнена болем і падзякай. У цырымоніі прынялі ўдзел кіраўніцтва вобласці, сенатары, прадстаўнікі грамадскіх аб'яднанняў, працоўных калектываў і моладзь. На працягу гадзіны жыхары Гомеля бясконцай плынню ішлі да вечнага агню, ускладаючы кветкі ў знак смутку і падзякі. Не дай Бог, чтобы повторилась та трагедия, которая случилась уже так давно, но мы ее чувствуем с болью в сердце и сейчас. И переживаем те трагічныя моменты. Шырае жаданне аддаць даніну павагі тым, хто марыў пра шчаслівую будучыню, але быў вымушаны са зброяй у руках, абараняць радзіму, аб'яднала розныя пакаленні беларусаў. Первые дни для нас были разгромными. Разрушены были многие города и села. Много погибло мирного населения. Но наш народ непобедим. Он действительно сплотился в кратчайшие сроки и дал решительный отпор фашистской Германии. Ну а сегодня мы скорбим по тем, кто не дожил до этого дня. Сегодня очень памятная дата. 85 лет назад, в 4 часа утра, началась Великая Отечественная война. Сегодня мы в числе трудовых коллективов собрались почтить память наших предков, наших ветеранов, всех, кто жизнь отдал за то, чтобы сегодня мы жили в благополучии, в благоденствии. Я считаю, что важно помнить о событиях тех дней, о той жертве, которую дали ради нашего мирного неба. Амаль 1500 дзён войны, кожны трэці загінуўшы жыхар Беларусі, спаленыя вёскі і разбураныя гарады. Гэта занадта высокая цана, каб мы маглі дазволіць сабе забыць пра подзвіг нашага народа. Беларусы не маюць на гэта права, і не гледзячы на спробы перапісаць гісторыю, для нас захаваць памяць справа гонару. Алеся Федрацова, Ольга Канавалова, Владзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія Гомель.